Слава Україні! Живе Білорусь! Власне, сьогоднішній брифінг за участю добровольця, білоруса, який брав участь в антитерористичній операції на Донбасі в складі тактичної групи «Білорусь», присвячений події, дуже важливі для білоруського народу. Це 100-річчя з дня створення Білоруської Народної Республіки. Саме 25 березня на цьому тижні білоруси, патріотичні білоруси, люди, які розуміють, що це дійсно передоснова їхньої незалежності 100 років тому, будуть відзначати, зокрема і в Мінську, цю велику подію. Я маю приналежність до Білорусі з декількох причин. По-перше, я двічі депортований звідти з забороною в'їзду, на превеликий жаль. Це було в 2005 році, 2016 році. Другий момент, що я маю сотні білоруських друзів, власне, з якими ми спільно боремося і будемо боротися проти диктатури Лукашенка. А в 2014 році я мав честь допомагати створенню в нас в Україні отряду «Погоня». Це також білоруські добровольці, які боролися разом з українцями на Донбасі з російською агресією. Тому я зараз хотів би, користуючись нагодою, я знаю, що, власне, цей виступ в інтернеті, в Ютубі, зокрема, подивляться дуже багато білоруських друзів, звернутися до них і до українців, але білоруською мовою. Я вважаю, що це символічно, тому що без незалежної Білорусі, як на мене, не буде незалежної України. Шановні сябри, 25 сакавіка Беларусь адзначае стагоддзе абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Менавіта таму я сёння выступаю з гэтай трыбуны па-беларуску. Са святам, суседзі! Беспярэчна, што гэтая выбітная дата ў гісторыі беларускага народа павінна адзначацца ў Беларусі на дзяржаўным узроўні. Аднак Беларусь перажывае сёння нелегкі этап у сваім гістарычным развіцці і мае прэзідэнта, да якога ўсё беларускае чужое. Таму жадаю беларусам давесці да канца справу, якую пачалі заснавальнікі Беларускай Народнай Рэспублікі, а менавіта стварыць на самай справе незалежную нацыянальную дзяржаву. Я перакананы, што гэта вам па сілам, а украінцы па патрэбе дапамогуць. Народным дэпутатам Украіны, ў сваю чергу, пажадаю памятаць, што без незалежнай Беларусі будзе складна і нашай краіне. Таксама ў гэты дзень хочу падзякаваць беларускім добраахвотнікам, адзін з них вось здесь, якія ваявалі і пралівалі сваю кроў за Украіну. І зараз я даю одному з таких доброохотникам слово. Живе Білорусь! Слава Україні! Слава Україні! Шановна громада, наближається справжня традовина стогоддя з обвящення незалежності Білоруської Народної Республіки. Я вельми узрушений, що з гэтай нагоди я маю магчымасць выступіць у Верховнай Радзе Украіны. Лёс Беларускай Народнай Рэспубліцы вельмі падобны да лёсу Украінскай Народнай Рэспублікі. 100 гадоў таму нашыя народы змагались за вольнасць і незалежнасць. Але, на жаль, мы сёння бачым тое, як зноў маскоўская імперія намагаецца знішчыць нашыя дзяржавы. Я ўпэўнены, што Украіна пераможа. Мы, беларусы, набліжаем гэтую перамогу. Я вельмі ўдзячны за тое, што ў такі цяжкі час для Украіны мы, беларусы, можам чуць словы падтрымкі нашаму народу, нашай дзяржаве ды віншавання з нагоды стварэння БНР. Сёння беларусы бачаць, што ў нас ёсць сапраўдныя сябры, такія як спадар Ігор Гусь і тысячы іншых украінскіх патрыётаў па ўсёй Украіне ды за яе межамі. Я ўпэўнены, што пашырэнне кантактаў, узаемадапамога і салідарнасць паміж нашымі народамі яна наблізіць нашу агульную перамогу. За нашу і вашу свободу. Слава Україні! Живе Білорусь! Дякуємо за увагу. Дякую.